Першы гарадскі хакатон «Гомель.Лекціухак» пройдзе 1-3 сакавіка ў Гомельскім тэхнапарку. Паняцце «хакатон» аб'ядноўвае словы «хакер» і «марафон». Гэта спаборніцтва для праграмістаў, інжынераў, дызайнераў і менеджараў. 48 гадзін каманды будуць інтэнсіўна працаваць над стварэннем праграмных прадуктаў. Тэматыка не мае абмежаванняў. Мэта – даць удзельнікам магчымасць прэзентаваць свае бізнес-ідэі, сабраць каманду і з дапамогай экспертаў і ментараў дапамагчы ператварыць ідэі ў гатовыя да запуску прадукты. Запланаваны таксама навучальныя семінары і майстар-класы. Па выніках спаборніцкай праграмы вызначаць лепшыя каманды, якім уручаць прызы. Прадугледжаны і персанальныя намінацыі. Аўтары перспектыўных праектаў атрымаюць запрашэнні на адукацыйныя мерапрыемствы ў Гомелі і ў Мінску. Зарэгістравацца і азнаёміцца з праграмай можна на сайце gomeltechstart.by.